Грацыёзная паходка, бляск вачэй і, канешне, талент. Тут мала прыгожых знешніх дадзеных, патрэбна ўменне правільна падаць сябе. У фінальным шоу дэфіле, самапрэзентацыя удзельніц, творчы конкурс и конкурс аратарскага майстэрства. Критерии по отбору мы определялись так, чтобы действительно участницы могли себя раскрыть в полной красе. Конечно же, приехали и группа поддержки. Скажем так, это один из лучших конкурсов, самых красивых конкурсов нашего Союза молодежи. В областных и Минском городском этапе примут участие 59 студентов. То есть до этого в каждом вузе нашей страны прошли вузовские этапы. Победительницы вузовских этапов принимают участие в областных и Минском городском этапе. Следующий это будет квалификационный отбор, в котором примут участие как победительницы, так и призеры областных и Минского городского этапа. И потом по итогам самое лучшее представят области и город Минск на республике. Оксана Наско прызнаецца, што пачатак дня быў не шматабяцальным. Патрэбна было рыхтавацца і да каралевы вясны, і да архітэктурнага конкурсу. Але тут важны настрой, прызнаецца удзельніца. Ён і дапамог Аксане. У гэты дзень у дзяўчыны 3 перамогі. Яна прайшла ў этап мінскага архітэктурнага конкурсу, намінавана на прэзідэнцкую стыпендыю і атрымала тытул «Королева весна-2019». Во всем должен быть смысл. То есть у меня даже номера сегодня были поставлены на том, что вначале я выходила в белом белоснежном платье, как такое чистое, светлое существо. Второй номер ораторский был «Моя история детства», как я начала вообще заниматься фехтованием, на что меня это сподвигло. Третий же номер я пообещала себе во втором, то, что я научусь все-таки это делать. В третьем я доказываю себе, то, что я умею это делать. И перехожу на взрослый этап жизни, меняю платье на черное. Шчыра паказаць сябе такой, якая ёсць. У гэтым сакрэт поспеху дзеліцца новая каралева вясна. Да ўсіх этапаў Оксана Наско рыхтавалася амаль самастойна. Напісала вершы да візіткі аратарскага туру, сманціравала відэа і да таго ж пашыла касцюм да творчага конкурсу. Майстрыха на ўсе рукі. Такую знаходлівасць журы ацаніла высокімі баламі. Выбор первого места был строго по баллам. То есть нет такого, что «а мне вот это больше понравилось, а мне вот это». Как мы поставили баллы, как счетные посчитали, они нам сразу сказали «это первое, это второе, это третье». Так и выписали диплом, и так и вручили, и корону подарили. Кожная з удзельніц конкурсу атрымала перамогу ў пэўнай намінацыі. Акрамя студэнткі тэхнічнага універсітэта Оксаны Наско, якая заваявала карону каралевы вясны 2019, першай віцэ-каралевай стала студэнтка Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна Ніна Савенка, а другой прадстаўніца Баранавіцкага універсітэта Віалета Плесюк. 26 красавіка пройдзе рэспубліканскі этап, дзе адна з 3 дзяўчат прадставіць Брэсцкую вобласць. Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».